Супакой, добро, сябр, прывітанне. Сённяшняе наша эспрэса сапраўды будзе эспрэса. Пастараюся зрабіць яго канкрэтным і хуткім. Мяне заўсёды здзіўляе то, як Христос натуральным чынам спалучае дзве важныя такія чалавечыя рысы. Гэта уласная годнасць і далікатнасць. І сёння ў Евангеліі мы пра гэта чуем. З аднаго боку, фарысеі зрабілі нараду, каб яго знішчыць, і ён адыходзіць, так як бы хацеў гэтым жэстам сказаць: не буду з вамі ваяваць, не буду крычаць, раблю прастору, годнасць да сябе, годнасць да іх. Адначасова ў ім спаўняецца прароцтва пра Бога, который не згасіць тлеючага кнота, не зламае надламанай трысціны, з вялікай далікатнасцю, з вялікім шацункам да таго, што кволае, да таго, што дробнае. Там, хутчэй за ўсё, можна яго знайсці. Бог захоўвае сваю годнасць. Даючы таксама нам прыклад таго, як спалучаць гэтыя дзве, здавалася б, немагчымыя да спалучэння рысы ў сабе саміх.